Нашу студыю завітаў Зянон Пазняк, старшыня кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ, а таксама стваральнік руху «Вольная Беларусь». Зянон Станіславович, у інтэрв'ю «Радыё Свабода» майму калегу Змітру Гурневічу вы сказалі, што сапраўды ў Беларусі пануе тэрор, і таму сведамым людзям, сведамым беларусам не трэба падносіць галавы. Трэба, так бы мовіць, накапіць сілу для гэтага змагання. Аднак заўсёды паўстае такое пытанне, колькі гэтую сілу капіць, калі прыйдзе гэты момант. І другая рэч, тое, што за вашыя словы адразу схапілася гэтая брыдкая лукашэнкаўская прапаганда і кажа, ну вось, маўляў, добрая парада, нічога не рабіце. Так яны гэта ўспрынялі. Не, так хапацца будуць за ўсё. Это ж можна заўсёды ўзяць некае слово, інтэрпрэтаваць. Людзі таго не чыталі, слухаюць прапаганду. Это не трэба этим праймацца, это элементарна. Все зразумела, што я сказаў. Хто слухаў, все зразумела, як трэба себе паводзіць. Вось, таму што ідзе геноцид, ідуць рэпрэсіі, двойчы і тройчы хапаюць тых самых людзей, якія ўжо былі ў арышце. Вось, таму трэба разумець, што каб накапіць сілу, вось, трэба паводзіць себе асцярожна. Вось, трэба кансалідавацца, і паступова гэта будзе павялічвацца, настане час, і гэты рэжым, як порхаўка, он пасыпецца. Вось прыклад. 19 год, конец 19 года, пачатак 20-го. Што было ў Беларусі? Ковід. Ковід. Вось Лукашенко адмовіўся дапамагаць народу. Адмовіўся дапамагаць медыцыне. Людзі пачалі самі, яны зарганізаваліся, яны самі себе выратавалі. Але што самае галоўнае, яны ўбачылі, што з гэтым фруктам ужо нічога не будзе. Все. І калі пачаліся выбары, усе выйшлі супраць яго. Яны вот тады, зімой, калі гэтай квітані скансалідаваліся. Вот. Гэта быў вот прыклад. Жыццё, яно ж не ідзе заўсёды ў адным рэчышчы. Некія ёсць там варыянты, некія магчымасці. Людзі не вечныя, адзін наражаецца, другі памірае. Так і тут. І калі будзе накоплена сіла, з розумам все, ну, людзі дарослыя ведаюць, што трэба рабіць, то гэты час будзе абавязкова. Таму што зараз вайна, усе яны балансуюць, як кажуць, на вастрыі нажа. Сітуацыя вельмі няпэўная. Вось, і гэтыя людзі, і Пуцін, і Лукашенко, іх жа няма. Ну, у Пуцін прапаганда працуе добра, там яшчэ пакуль што яны трываюць і выбары правядуць. На Беларусі яны ж не маюць ніякай ідэі, ніякой жа ідэалогіі. Это ж адна хлусня. Каб адзін чалавек трымаў уладу. Ну, і потым, ну, все ж ужо 30 гадоў бачаць, што это за тыпаж. Усе ж это бачаць. Таму на Беларусі ніякіх перспектыў для этого тыпу няма, пакуль існуе Расія, пакуль існуе рэжым Пуціна, ну, яго неяк будуць трымаць. Но гэты рэжым таксама пуцінскі не вечны. Сітуацыя такая, што ў любы час это можа пасыпацца, таму што ідзе вайна. Вайна, якая, ведаеце, вельмі некарысная і для Расіі. Пакуль што прапаганда выручае. Яны робяць выгляд, што, маўляў, усё ідзе па іхным пляне. Да, так. І што НАТО напала на іх, і яны змагаюцца з НАТО. Ну, так слухайце, сколькі это можна быць дураком? У рэшце людзі гэта ўбачаць, і потым ізноў жа будзе нейкая прычына, вось, калі пасыпецца ў Расіі. У Расіі не будзе ні рэвалюцыі, ні дэмакратыі, але ў Расіі можа быць бунт. Вот это можа быць. І гэты бунт можа змесці, так сказаць, усё, што, здавалася б, стаяла вельмі моцна. Вот. Таму гэта ўсё, вся эта палітыка, што там яны прапаганду, што там Кастусь Каліноўскі там быў палякам, там не то, ўсё гэта мае вельмі часовае значэнне. І цяпер свет не той. Ведаеце, яшчэ, можа, ў 19 стагоддзі это была праблема пісьмовасці, не зусім былі даступныя кнігі, часопісы. Ну, цяпер, калі ласка, чалавек, які хоча, ён можа знайсці ўсё ў інтэрнэце. Вось. І абмен думкамі, ўсё. Зараз не той час, каб вот такім чынам абдурыць усю нацыю і загнаць яе ў магілу. Нічого не трымаецца.
Вы згадалі таксама пра вайну, і сёння дзень народзінаў у Кастуся Каліноўскага. Прадстаўнікі палка Каліноўскага адмыслова правялі ў Варшаве прэсавую канферэнцыю. За няпоўныя 2 тыдні яны наведалі і Польшчу, Літоўскую рэспубліку, Чэхію, Нямецчыну. І сярод галоўных тэмаў сустрэчаў гэта мабілізацыя беларусаў у замежжа ў шэрагі фармавання ды актывізацыя дапамогі беларускім добраахвотнікам. Вось як камандзір палка імя Кастуся Каліноўскага Дзяніс Кіт Прохараў падвёў вынікі паездкі. Давайце паслухаем, потым вернемся ў студыю. Беларусы цікавяцца, хацяць дапамагаць, гэта прыемна адчуваць. Па-другое, ёсць разуменне, што яно само сабой не скончыцца, што трэба штосьці рабіць. Ну, магчыма, гэта ўжо пасля нашых размоў, але ёсць гэтае разуменне. Ёсць разуменне таксама, што напрямую Лукашенко разлічвае на дапамогу расійскай імперыі, і таксама ужо тут і зараз фактычна трэба штосьці рабіць з ёй. Вось менавіта ад гэтага мы ўжо і чуем пасыл, а як вам дапамагаць, а што рабіць, а давайце кантакты, гэта вельмі прыемна было. Спадар Зянон, вы таксама вось у нядаўнім інтэрв'ю сказалі пра тое, што нацыянальны лідар народзіцца ўнутры Беларусі, бо ўнутры Беларусі людзі будуць власна вызваляць сваю бацькаўшчыну. Мы тут на эміграцыі можам толькі дапамагаць інфармацыйна і гэтак далей. Але ўсё ж такі, вось ведаем прыклад габрэяў у выгнанні, ведаем прыклад таксама польскай эміграцыі. Яны вялікі высілак таксама прыкладалі для таго, каб альбо паўстала дзяржава Ізраіль, або была вызваленая Польшча, і роля эміграцыі была дастаткова вялікая ў гэтых працэсах. Можа, і нам, беларусам, варта, скажам так, тут у вольным свеце больш актывізавацца. Што б там не было, але адзіны ўрад у выгнанні, які існуе больш 100 гадоў, гэта ў Беларусі. Я маю на ўвазе Раду БНР. Так, Рада БНР. Што б там не было. Яна сімвол, яна аўтарытэт. Яна можа быць задзейнічана, таму што пад ёй легітымнасць, пад ёй нацыянальная ідэалогія, ўсё. Так што, не, беларусы ўвесь час у міграцыі, пачынаючы з 20-х гадоў, яны ўвесь час змагаліся, стваралі цэрквы, яны стваралі міжнародныя арганізацыі, стваралі літаратуру. Беларуская эмігранцкая літаратура – это вялікая літаратура. Это вялікая літаратура. Вот. Іншая справа, што яна недаступная, бывае, цяпер ёсць на Беларусі. Вось. Таму беларуская эміграцыя робіць вялікую справу, але тут пытанне ўзаемазвязана. У Беларусі настолькі было вынішчана за часы Саветаў і за часы Лукашэнкі, і справа ў культурным сэнсе, і справа ідэнтыфікацыі, што гэта не можна параўноўваць, скажам, з габрэямі, з палякамі. У іх не было тых праблем, якія ёсць у нас. У іх палякаў не было праблемы, в якім языку будзем размаўляць. В языку польскім rzeczywiście, так? У нас это проблема. Я вот был у Лодзі, і падыходзіць мне старшыня ТБМ лодскі і кажа, ну вот мы тут ТБМ арганізавалі, ўсё, ну я палітыкай, мы палітыкай не займаемся. Людзі не разумеюць, што мова гэта ёсць найвялікшая палітыка, найвялікшае злачынства для расейцаў. А чаго ты тут апынуўся, а не там, са сваёй мовай? Людзі не могуць звязаць, што такое Расія, якая ідэалогія, за што нас вынішчаюць. І вось гэта, ну, гэта ў нейкай ступені тармозіць. Вот. Але гэта ў працэсе. Людзі паступова разумеюць, і міграцыя паможа ў гэтым шмат таксама. Ну, трэба сказаць, што всякая міграцыя – это вельмі цяжка. Вельмі цяжка. Нестача свабоднага часу і праблема выжывання. Гэтым неяк ніхто глыбока не займаўся. Як жылі і як выжывалі эмігранты Рады БНР, якія пахаваны ў Чэхіі, скажам. Гэта вялікая праблема. І тым не менш, гісторыя паказвае, што нацыянальны лідар, як правіла, там, дзе народ. Вот там, дзе народ, у метраполіі, потым ён будзе лепей успрыняты заўсёды, той чалавек, бо ён з імі. Чалавек, які прыязджае звонку, які б ён не быў, ну, пэўны недавер можа узнікнуць пэўна. Гэта сапраўды так, і мы знаем, як это было ў гісторыі. Вот. Таму я лічу, што вот той торфяны пажар, вот тая сіла, якая накапліваецца ў Беларусі, аб'ектыўна накапліваецца. Не ўсё гэта відаць, але яно ёсць і будзе.
Ось, яно абавязкова народзіць і нацыянальнага лідара, значыць, чалавека, які адчувае сябе нацыянальна ідэнтычным і адчувае сваё жыццё, абавязанае жыццю нацыі. Это вельмі важна. Бо калі чыста рацыянальна там людзі разумеюць, то гэта малавата. Трэба якраз мець вот тую сведамасць, тую адказнасць, як за сям'ю. Нацыя, як цэлая сям'я. Вот эта адказнасць, яна можа вырасці там. Яна вырасце. І ў гэтых цяжкіх умовах, пра якія мы гаворым, якраз вот тыя умовы, калі можа гэта вырасці. Бо, разумееце, у сітуацыі камфорта, у сітуацыі дабрабыту, зусім другія варункі. Яны не даюць выхаду у духоўнасць. Яны не даюць. Мы бачым па краінах, якія знаходзяцца ў камфорце, ўсё, мы это бачым. Так вот, не трэба баяцца, што такія страшныя часы мы перажываем. Ось. Важна зрабіць гэта правільныя вывады і кансалідавацца. І на гэтай аснове, на пагрозе ўсей нацыі, бо цяпер беларусы бачаць жа пагроза ўсей нацыі. Толькі за тое, што мы беларусы. За што нас знішчаюць? Толькі за тое, што мы беларусы, што наша мова, што наша культура, што нашыя помнікі, што нашыя літаратары, што наш Дунін Марчынкевіч, оказывается, экстрэмістам стаў. Ну, людзі ж это бачаць. І таму, слухайце, так вы ж рабіце вывады, што вораг нас знішчае таму, што мы ёсць. Значит, трэба сябе абараніць, трэба кансалідавацца. І гэта павінна нас узвышаць. Тым больш, што гэтыя ўсе высновы былі яшчэ зробленыя ў мужыцкай праўдзе Кастусём Каліноўскім, і гэтыя запаветы дагэтуль застаюцца для нас актуальныя. Спадар Зянон, вялікі вам дзякуй, што завіталі сёння ў студыю Белсат. З намі быў Зянон Пазняк, старшыня кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ, а таксама стваральнік руху «Вольная Беларусь».